У Магілёўскім музеі Бялынскага Біруля адкрылася новая выстава, якая прадстаўляе мастацтва вядомых італьянцаў з грэчаскімі каранямі – Джорджа де Кірыка і Лізы Сатіліс. Скульптура, графіка, ювелірныя вырабы – гэта мастацкія работы сусветнага ўзроўню. Іх прадставіла на адкрыцці выставы сама Ліза Сатіліс – калекціянер, скульптар і ювелір з Італіі. Што вам гавораць імёны де Кірыка і Сатіліс? У жыхароў Магілёва ёсць выдатны шанец пазнаёміцца з мастацтвам сусветнага ўзроўню. Лізе 87 гадоў, аднак гэта неверагодна энергічная жанчына прыехала, каб пазнаёміцца з творчымі людзьмі Магілёва. У інтерв'ю телеканалу «Беларусь-4 Магілёў» Ліза адразу сказала, што яе ўражвае сардэчнасць, з якой яе сустракаюць у Беларусі. І наша краіна стала для яе адкрыццю і вялікім сюрпрызам. А сюрпрызам для Магілёва сталі прывезеныя на выставу творы знакамітага мастака Джорджа де Кірыка. Ён вядомы як заснавальнік метафізічнага мастацтва. Яго скульптура – вялікія археолагі, вылітая з бронзы ў 1968 годзе, сапраўды ўражвае. Ну, а это вообще бренд нашей выставки. Я считаю, что это будет один из самых популярных экспонатов. И можно будет делать и фотосессии, и вообще окунуться в мировую культуру. Аднак большая частка выставы – гэта ўсё ж творы Лізы Сатіліс. Скульптуры, а некаторыя постаці, дарэчы, зроблены з Рудольфа Нурэева, з якім Ліза сябравала. А яшчэ яна была музай Далі і Пікаса. Сама Сатіліс кажа, што ў маладосці ёй пашанцавала трапіць у кола творчых людзей, але і яна здолела не згубіцца сярод іх. Яе скульптуры, пано і асабліва незвычайныя ювелірныя вырабы. Падаецца, гэтую яркую жанчыну суправаджае бляск. Аднак Ліза сказала нам, прыгажосць – гэта універсальнае паняцце. Яна бачыла шмат прыгожых жанчын у Галівудзе, якія падаліся ёй прыгожымі, але мёртвымі скульптурамі. Павінна быць таямніца, якая, напрыклад, была ў яе сябра Джорджа де Кірыка. Геніале era sempre mal compreso. Гений. Гениев вообще очень мало, но он был еще не понятый гений. Разгадать гения и отрымать уражение сучасного мастацтва можно на выставе у музея Бялынецкого Бірулі. Илона Иванова, Юра Уласцов, Виталь Алексеенко. Новини региона.